з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Езус сказал вучням своим: «Один богатый человек мел эконома, на якого донесли ему, что растрачивая маёмасць яго. Той, паклікаўшы яго, сказал ему: «Что гэта я чую про цябе? Зрабі справаздачу про кіраванне сваё, бо ўжо не можаш быць экономам». Тады эконом сказал сам сабе: «Что мне рабіць, бо гаспадар мой адбірае ў мяне кіраўніцтва домам? Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам». Паклікаўшы асобна кожнага з даўжнікоў свайго гаспадара, ён сказаў першаму: «Колькі ты павінен гаспадару майму?» Той сказаў: 100 кадзяў алею. Тады сказаў яму: «Возьми свою распіску, сядай хутчэй і напішы 50. Потым другому сказаў: «А ты колькі павінен?» Той сказаў: 100 кор пшаніцы. І яму сказаў: «Возьми свою распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна ўчыніў. Бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла у адносінах да свайго пакалення. І я кажу вам: здабывайце сяброў сабе несправядлівай мамонай, каб, калі яна пра мяне, прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым, несправядлівы і ў вялікім. Таму, калі вы ў несправядлівай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі ў чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, калі мы уважліва читаем альбо слухаем Евангелие, то неаднойчы можам звярнуць увагу на тое, што у прыпавесцях Езуса Хрыста аднымі з галоўных герояў з'яўляюцца людзі, вельмі часта бываюць людзі, якія па-чалавечы не зусім добрыя, якія дзесьці падманваюць, дзесьці несправядлівыя. Памятаеце, напрыклад, такую прыпавесць, якую Христос распавядаў пра ўдаву і суддзю, якога яна прасіла абараніць яго. Так гэты суддзя быў, як Евангелие кажа, нікога не баяўся, нават Бога не баяўся. Настолькі там яму справядлівасць людская не патрэбная была. Але ён увайшоў у гэтую прыпавесць Хрыста таксама як такі герой. Неаднойчы таксама у апісаннях таго, што Христос рабіў, мы неаднойчы знаходзім, што героямі нейкіх здарэнняў з'яўляліся людзі, далёкія ад дасканаласці. Прасці кажучы, грэшныя. Мытнікі, грэшнікі, розныя людзі, якія па-людскі былі ці на самым нізе, ці можа маральна, на іх глядзелі, што гэта людзі з самага нізу. І сёння таксама, дарагія браты і сёстры, мы чуем з вами прыпавесць, якую распавядае Христос сваім вучням. І цікава, бо ў гэтай прыпавесці героем з'яўляецца эканом. Эканом
якія разбазарваюць багацце свайго гаспадара. І ў першы момант нават можна трошки так здзівіцца, чаму Христос пра яго распавядае і ў нейкім сэнсе ставіць яго сваім вучням як прыклад. Ну, калі па-нармальнаму разабрацца, што гэты чалавек зрабіў? Падмануў свайго гаспадара, да, фінансавая махінацыя. І па-нармальнаму чалавек павінен адказаць за гэта. Бо, это несправедліва. Это грошы, багацце, там нейкія матэрыяльныя каштоўнасці, якія яму не належаць. А ён іх, так, калі можна сказаць, раздаў. І Христос чыніць яго героем гэтай прыпавесці і больш таго, у нейкім сэнсе ставіць нам, сваім вучням і нам з вамі як прыклад. Чаму? Чаму так адбываецца? Ведаеце, калі я пра гэта разважаў, канешне, звычайна каментуюць гэтую прыпавесць тым, што гэты эканом можа быць для нас прыкладам у тым, што для яго было важнейшае за грошы ці матэрыяльнай багацці адносіны з іншымі людзьмі. Ясна, што ён гэта рабіў з карысці. Але Христос кажа кожнаму з нас, што все тое, што мы маем, ўсё тое, што мы імкнемся зарабіць, прыдбаць, што гэта павінна быць на другім месцы. А першае – гэта адносіны з Богам і з іншымі людзьмі. І гэты эканом у нейкім сэнсе можа быць для нас прыкладам таго, як дбаць пра адносіны. Хоць зноў-такі можа з'явіцца пытанне, ці справядлівы эканом так дбае пра гэтыя адносіны з іншымі людзьмі. Не аднойчы ни один человек может сказать, что не, это несправедливо. Але ведаеце, сёння разважаючы гэтую прыпавесць, я трошки па-іншаму яе пачуў для сябе асабіста. Бо я убачыў самога сябе у вобразе гэтага эканома. Это не вопрос грошай, это не пра грошы зараз будзе. Ведаеце, каб это так дзіўна не прагучала, я, як святар, нешта падобнае раблю, як гэты эканом з прыпавесці. Маім панам з'яўляецца Бог. І я, як святар, раздаю тыя дары, якія Бог падрыхтаваў для кожнага чалавека. І для мяне, напрыклад, тут гэтая прыпавесць, она выконваецца у моманце, калі я, як святар, спавядаю іншага чалавека. Я даю чалавеку прабачэнне, якое мне не належыць. Это Бог хоча прабачаць. Это Божае прабачэнне. Але я чалавеку, як святар, кажу, што табе прабачаюцца грахі і даю табе пэўнасць гэтага. І, ведаеце, получаецца, што ты раздаеш не зусім тое, што табе прыналежыць. Я не в сілах прабачыць, так як Бог. А Бог хоча. І гэтае прабачэнне – это вельмі цікавы момант, асабліва у споведзі. Ведаеце, неаднойчы, і ў мяне з'яўляліся такія думкі пасля некаторых споведзяў, што хіба што я неяк так занадта лёгка чалавеку прабачу. Не я, а Бог, а я просто так не звярнуў увагі на нейкія грахі. Не сказаў, увагу чалавека, не прысягнуў да гэтага. Іншы раз так па-чалавечы думаецца, надо было паругаць чалавека. Але, ведаеце, такі моманты, яны таксама з'яўляюцца, але ў такі моманты я разумею, што гэта прабачэнне, оно не маё. Это не я прабачаю. Это Бог. І гэта належыць яму. І больш таго, калі взяць гэтую прыпавесць, гаспадар пахваліў свайго эканома, што ён раздал. Я ўпэўнены, што Бог хоча раздаваць сваё прабачэнне кожнаму чалавеку. Мы па-людскі вельмі часта па-рознаму на гэта глядзім. Мы па-людскі лічым, што ёсць пэўныя рэчы, пэўныя сітуацыі, пэўныя грахі, якія не павінны быць прабачаны. І мы не прабачаем. Мы гэта носім гадамі,
перакрэсліваем іншых людзей і так далей, і так далей. Але Бог хоча, каб яго міласэрнасць, міласць, вось гэтае прабачэнне былі проста раздадзеныя. І вось гэта, ведаеце, гэта не паддаецца людской логікі. І нават мне, як святару, часамі мяне гэта вельмі здзіўляе. І, ведаеце, нават апошнімі там нейкімі часамі, некалькі гадоў апошніх, это за мной таксама вельмі часта хадзіла, неяк там адгукалася, вось гэтае пытанне, да, ці я павінен так лёгка, да, над некаторымі грахамі праходзіць, так прабачаць людзям, не звяртаць увагі. Ведаеце, і неаднойчы прыходзілі такія сведчанні, да, там вось я быў у захапленні, як пра гэта казаў, напрыклад, у святой памяці папа Францішак. Да, ён казаў, напрыклад, пра прабачэнне сапраўднае, кажа, што такое Божая міласэрнасць. Сапраўдная Божая міласэрнасць, яна ў стане нас, людзей, згоршыць. Это калі ты бачыш, што каму-то прабачылі, і цябе проста гэта зліт. Как так? Как так Бог яму ці ёй прабачыў? Вось папа Францішак кажа, это і ёсць сапраўднае Божае прабачэнне, сапраўдная Божая міласэрнасць. У іншым месцы, звяртаючыся да святароў, папа Францішак казаў вось гэтыя словы, я вам пра іх расказваў уже некалі, як сваё сведчанне, да, ён сказаў святарам, прабачайце усё і заўсёды. Заўсёды. Я чую гэтыя словы, я ўзгадываю, як мяне вучылі, да, як там розныя рэчы, што ёсць правілы, там это можна, это нельзя. А папа кажа, прабачайце, бо Бог хоча прабачыць. Не будьце перашкодай на дарозе гэтага прабачэння. Раздавайце. І мяне гэта з аднаго боку здзіўляе, а з другога боку я разумею, што такі Бог, і ён вось такі. Ён не паддаецца нашай людской логікі. І больш таго, вот такога Бога я ведаю, такога Бога я дасвядчаю. Неаднойчы, асабліва ў канфесіяналах. Калі ты раздаеш гэтае прабачэнне, да, і ты кажацца, нет, нельзя так, нельзя. А праз некаторы час это чалавека настолькі кранае, што чалавечае сэрца становіцца мяккім, пачынае любіць. Можа, не заўсёды, але ёсць вялікі шанс гэтага. І калі ты бачыш прыклады гэтага, ты разумееш, што Бог так хоча. І ты са сваімі правіламі людскімі не можаш стаць у яго на перашкодзе. Ясна, яны патрэбныя. Ёсць запаведзі, ёсць правілы. Яны павінны быць, яны парадкуюць, яны паказваюць нам грэх, дапамагаюць яго зразумець глыбіню і тое зло, якое прыходзіць праз наш грэх. Але ніколі не павінны быць перашкодай, калі мы шчыра прыходзім да Бога і просім у яго прабачэння. Ведаеце, даходзячы да гэтага, разважаючы пра гэта, паверце, я ўзгадываю тыя ўсе моманты споведзі, калі я не быў такім, калі я, калі так можна сказаць, быў перашкодай на шляху Божага прабачэння. І ведаеце, за гэта сорамна. Я разумею, што так не павінна быць. Я ўзгадываю гэта, калі ўзгадываю, я проста пачынаю за гэтых людзей маліцца. Я разумею, што Бог хацеў інакш у гэты момант. А я вось неяк так, там, несвядома, не ведаючы, неяк гэтаму перашкаджаў. За гэта сорамна. Я разумею, вось, нават чуючы сённяшнюю прыпавесць, чытаючы яе так, вось, пра міласэрнасць і прабачэнне, я разумею, што мы нават уявіць не можам. Нават уявіць не можам, наколькі Бог хоча прабачыць. Проста не укладваецца ў галаве. Мы самі ў гэта не верым і другім людзям перашкаджаем. А Бог, Ён хоча проста раздаць. Раздаць і прабачыць. Ён шчаслівы, калі вось гэтае прабачэнне проста раздаецца.
І ось, дарагі браты і сёстры, разважаючы пра гэта, вельмі хочацца, каб мы вось такога Бога ведалі, да такога Бога прыходзілі, не баяліся да яго такога прыходзіць, каб мы такога Бога шукалі, каб вось гэты вялікі дар, які Бог перадае нам, сваю міласэрнасць і прабачэнне, каб мы не баяліся гэта раздаваць. Калі мы гэта атрымалі ад Бога, то мы можам гэта раздаць іншым людзям. Так, як гэта рабіў эканом, прабачаючы. І я разумею, што прабачэнне – гэта асобная вялікая тэма, цяжкая тэма, нелёгкая. Але, ведаеце, я думаю, што калі мы ў жыцці, калі ў нашым сэрцы толькі ненавісць, хоць можа і заслужаная, ось калі я дасведчваю нейкае зло, несправядлівасць па дачыненні да сябе, канешне, мне цяжка любіць таго чалавека, который гэта мне робіць. І ў маім сэрцы пасяляецца ненавісць. І, магчыма, нам цяжка прабачаць. Але калі ў нашым жыцці ёсць толькі непрабачэнне і ненавісць, то штосьці не так. Калі ў нашым сэрцы няма месца, хоць трохі, месца на прабачэнне, на думку о прабачэнні, на перспектыву, што можа калі-небудзь я прабачу. Не зараз, потом калі-небудзь. Вось калі няма гэтага, то штосьці не так. То маё сэрца не ведае Бога, хутчэй за ўсё. Гэта не трагедыя. Ніколі не позна Бога шукаць і даведацца. Але ось мой досвед такі, асабліва звязаны з сённяшнім Евангеліем, што Бог вельмі часта праяўляе вось гэтую сваё прабачэнне і міласэрнасць у споведзі, і для мяне, як для святара, гэта вельмі цудоўныя такія моманты. Яны сапраўды цудоўныя. Калі ты бачыш, як не ты, а Божае прабачэнне змяняе сэрца чалавека. Паверьце, это сапраўдныя цуды. Да, яны не бываюць заўсёды. Это аддзельныя гісторыі. Але дзеля адной такой гісторыі варта спавядаць і быць святаром усё жыццё. Дзеля аднаго чалавека, які дасведчыць бязмежнасці Божага прабачэння, можна сказаць так, акупаецца ўсё святарства, ўсё жыццё святара, нават дзеля аднаго чалавека. Таму няхай такое прабачэнне будзе ў нашых сэрцах. І няхай мы будзем мець адвагу дзеліцца гэтым прабачэннем з іншым чалавекам. Амен.